Можа, і праўда скасаваць запіс? Я ж не хварэю. Людзі неяк і так жывуць. Вось-вось. Я ж табе кажу, як лепш. Чым ты там з ім дзяліцца будзеш? Нашы сямейныя справы чужому чалавеку расказваць. Брудную бялізну выносіць. Мам, гэта не пра брудную бялізну. Гэта пра маё самаадчуванне. Я проста хачу зразумець, чаму мне так цяжка. Цяжка ёй. А мне не цяжка было. Я для цябе ўсё аддала. На 3 працах працавала. А ты цяпер ідзеш скардзіцца, што ў цябе маці кепская была. Дзякуй, дачка. Вельмі падзякавала. Я іду туды не для таго, каб абвінавачваць цябе. Я іду туды, каб навучыцца дапамагаць сабе. І гэта маё рашэнне.